Паслабленні для аўтаў з беларускімі нумарамі ўвялі праз неабходнасць падтрымаць грамадзянскую супольнасць Беларусі. Гэтак у літоўскім міністэрстве замежных справаў патлумачылі выключэнні, якія дазваляюць уехаць у Літву некаторым аўтамабілям з айчыннымі нумарамі. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Лукашенко памілаваў 30 палітвязняў. Што падштурхнула ўзурпатара на такі крок? Трэба заўважыць, што гэта будуць першыя выбары прэзідэнцкай, калі ў краіне ёсць палітычныя вязні. Ніколі іх не было на момант выбараў. У Расіі на фоне падзеяў у Курскай вобласці кажуць, што Масква для перамогі мае зноў выкарыстаць тэрыторыю Беларусі. Калі раптам Расія захоча паўтарыць гэта, то не думаю, што будуць тут асабліва пытаць Лукашэнкі. Воспа малпаў трапіла ў Еўропу. Ці гатовая Беларусь да магчымага з'яўлення инфекции? Минздрав готов делать то, что он и делал в 2020-м. Изображать красивую картинку, спешно пряча проблему. Праваабаронцам невядомыя імёны 30 палізняволеных, пра памілаванне якіх напярэдадні абвесціла прэс-служба Лукашэнкі. Разам з тым у спісе могуць аказацца людзі, якіх вызвалілі яшчэ раней. Аб'яднанне сваякоў і колішніх палітвязняў выступіла з заявай, у якой прывітала выхад людзей на волю і заклікала палітыкаў ды замежных дыпламатаў спрыяць далейшаму вызваленню. Вітаў Ціўчык. Частка палітвязняў, аб памілаванні якіх заявіў тэлеграм-канал Паўпервага, была вызваленая раней у ліпені і жніўні. Так сцвярджаюць праваабаронцы. Сёння аб'яднанне сваякоў і колішніх палітвязняў заклікала міжнародную супольнасць выкарыстаць усе магчымыя механізмы для прыспешвання вызвалення людзей і спынення рэпрэсіяў. Жыццё і свабода кожнага грамадзяніна Беларусі ёсць безумоўнаю каштоўнасцю. Вызваленне ўсіх беларускіх палітвязняў – ключавы прыярытэт у дзейнасці грамадзянскай супольнасці Беларусі, накіраванай да дэмакратыі і выканання правоў чалавека. У ліпені праваабаронцы вясны абвесцілі пра вызваленне 18 палітвязняў. У жніўні праваабарончы тэлеграм-канал Mayday.Team паведаміў пра выхад яшчэ 12 чалавек. Паводле ўчорашняга паведамлення прэс-службы ўзурпатара маюць вызваліць 30 асобаў. Сярод памілаваных 14 жанчын і 16 мужчынаў. Некаторыя з іх маюць сур'ёзныя захворванні. Ёсць асобы пенсійнага веку. Лукашэнкаўцы дадалі, усе вызваленыя палітвязні напісалі прашэнне аб памілаванні. Раней партал Люстэрка паведамляў, дзеяч Юрый Васкрасенскі заахвочвае, каб прашэнні пісалі не толькі самыя зняволеныя, але і дадаткова іхныя родзічы. Маўляў, цытата, прэзідэнту будзе прыемна. Ён не можа быць нармальным, ён не можа быць чалавекам, якому вядомыя нейкія гуманітарныя матывы і такія гуманныя пачуцці. Чаму ж насамрэч узурпатар пачаў вызваляць некаторых палітвязняў? Паводле аналітыкаў, сярод прычынаў знешні ціск, а перадусім пагроза Польшчы цалкам закрыць мяжу з Беларуссю, у тым ліку і для транзіту тавараў, пасля візіту прэзідэнта Анджэя Дуды ў Кітай. Гэта цудоўная навіна, што людзі акажуцца з сем'ямі, але стратэгічную сітуацыю не мяняе. У нас працягваюцца пасадкі, у нас за гэты час, як выйшлі, напрыклад, 48 чалавек, будзем лічыць па максімуме, села 130. Гэтак, напрыклад, на мінулым тыдні баранавецкая суддзя Аксана Літвінчык прысудзіла да 2,5 гадоў калоніі Пятра Зіневіча, палітвязня, вызваленага летась паводле амністыі. Апошнім часам лукашэнкаўцы публічна гавораць пра жаданне наладзіць кантакты з Захадам, які патрабуе вызвалення палітзняволеных. Кожнае прасоўванне украінскіх войскаў па Курскай вобласці прымушае Лукашэнку вызваляць новых палітвязняў. Безумоўна, зараз Лукашенко всяляк паказвае сваю максімальную адданасць Расіі, у яго па-іншаму немає варыянта, але, безумоўна, ён хоча сябе і сцеліць некую саломку на выпадак таго, што з Расіяй можа здарыцца фактычна і ваенная, і палітычная катастрофа. Яшчэ адзін чыннік – прыбліжэнне новай электаральнай кампаніі 2025 года.
Трэба заўважыць, што гэта будуць першыя выбары прэзідэнцкай, калі ў краіне ёсць палітычныя вязні. Ніколі іх не было на момант выбараў. Напамятаю, і Алеся Беляцкага тады напярэдадні выбараў 15-го года, і Статкевіча Лукашенко таксама выпускаў. Выбары эксперт бярэ ў двукосці. Зрэшты, сам Лукашенко роўна 4 гады таму на сустрэчы з рабочымі МЗКЦ выразна зазначыў: «Пока вы меня не убьете, других выборов не будет». Вітаўт Сіўчык, Белсат. Выбары прэзідэнта Беларусі могуць адбыцца ў любы дзень. Пра гэта на сустрэчы са студэнтамі лінгвістычнага універсітэту паведаміў старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Ігар Карпенка. Адметна, што некалькі дзён таму дакладную дату галасавання анансаваў Белпол. Прадстаўнікі ініцыятывы са спасылкаю на свае крыніцы паведамілі, што 7-е выбары прэзідэнта адбудуцца 23 лютага 2025 года. Паводле Канстытуцыі выбары маюць прайсці не пазней за 20 ліпеня 2025. Дату прызначае Палата прадстаўнікоў. Са словаў Ігара Карпенкі, ЦВК да выбараў ужо цалкам падрыхтаваная. У Менску пачаўся суд над былым кіраўніком выбарчых камісіяў Валерыем Радчанкам. Але судзяць яго не за фальсіфікацыю выбараў, а за хабар. Паводле нашай Нівы, раней Радчанка быў намеснікам дырэктара буйнога прадпрыемства для вырабу будаўнічых матэрыялаў. У выбарчых камісіях Радчанка быў мінімум тройчы. У 2020-м ён узначальваў адну з камісій у сталічных Шабанах. Паводле інфармацыі платформы «Голас», выбары на гэтым участку былі сфальсіфікаваныя. За Святлану Ціхановскую там прагаласаваў 341 чалавек, а ў выніковым пратаколе за яе было ўсяго 162 галасы. Украіна замацоўваецца ў Курскай вобласці. Каб выбіць адтуль збройныя сілы Украіны, Расіі спатрэбіцца больш за 20 000 добра падрыхтаваных салдатаў, піша выданне Wall Street Journal. На гэтым фоне ў Маскве гучаць заклікі зноў выкарыстаць Беларусь для нападу на нашу паўднёвую суседку. Александр Дегтяров. Украінскія войскі ўмацоўваюць абарону ў Курскай вобласці і адразаюць каналы забеспячэння войскаў Расіі, паведаміў прэзідэнт Украіны Владимир Зеленскі. Ужо было некалькі дакладаў галоўнакамандуючага Сырскага аб прыфрантавой абстаноўцы і нашай аперацыі ў Курскай вобласці. Мы бачым, што акупант нясе страты, і гэта выгадна, вельмі выгадна для нашай абароны. Гэта і разбурэнне тылавога забеспячэння расійскай арміі і знясіленне іх рэзерваў павінны несці максімальную шкоду усім расійскім пазіцыям, і мы гэта робім. Пасля амаль 2 тыдняў прысутнасці ЗСУ на тэрыторыі Курскай вобласці і відавочнай няздольнасці Крамля арганізаваць там абарону і контрнаступленне, у Расіі прапаноўваюць выкарыстаць тэрыторыю Беларусі для нападу на Украіну. Калі мы хочам усё ж такі дабіцца перамогі, то нам трэба выкарыстоўваць усе магчымасці, у тым ліку і тэрыторыю Беларусі, як гэта было ў пачатку спецыяльнай ваеннай аперацыі. Гэта, вядома, патрабуе дамоўленасцяў з нашым беларускім саюзнікам, але такая дамоўленасць, мне падаецца, значна больш актуальнай, чым размовы пра перамовы аб міры. Пакуль Лукашенко абмяжоўваецца словамі і спрабуе дэманстраваць сілу. Рух беларускіх вайскоўцаў да ўкраінскай мяжы, як лічыць Лукашенко, і ў Маскве павінна адцягнуць украінскія войскі ад Донбаса, ад Курскай вобласці і падцягнуць сюды, да беларускай мяжы. Пазіцыя Лукашэнкі тлумачыцца і папярэджаннем ад офісу Владимира Зеленскага, пра якое кажа украінскі аглядальнік Ігор Левченко. Если с территории Беларуси будут вестись активные боевые действия, то, соответственно, все объекты на территории Беларуси, военные, инфраструктурные, те, которые могут быть использованы в рамках обеспечения действий военных, они становятся легальной целью, и по ним будут наноситься удары. Расія ўжо мае досвед нападу на Украіну з тэрыторыі Беларусі. 24 лютага 2022 года расійскія войскі перайшлі мяжу. Адсюль жа пачаліся і бамбаванні украінскіх гарадоў. Калі раптам Расія захоча паўтарыць гэта, то не думаю, што будуць тут асабліва пытаць
Лукашенки российские войски войдут на территорию Беларуси, на территорию там Гомельской области с всеми наступствами. Пагрозу для нашай краіны нясе і дамова аб саюзнай дзяржаве, дзе ёсць артыкул аб супольнай палітыцы ў галіне абароны. Проведение активных действий на территории Курской области, в принципе, формально должно запускать механизмы, которые существуют в рамках союзного государства. Не исключена такая ситуация, что российский генеральный штаб вообще может перехватить управление над вооруженными силами Беларуси. Да? Але, як зазначае Ігор Леўченка, пасля перадачы значнай часткі беларускай зброі расійскім войскам, нашая армія страціла рэальную баяздольнасць. Александр Дегтяров, Белсат. Украінскія вайскоўцы ўзарвалі мост праз раку Сейм у ваколіцах сяла Глушкова Курскай вобласці. Інфармацыю пацвердзіў кіраўнік рэгіёну Алексей Смірноў. У сацыяльных сетках з'явілася відэа гэтага ўдару. Паводле камандуючага паветранымі сіламі Украіны Міколы Алышчука, авіяцыя бярэ актыўны ўдзел у баях на курскім кірунку. Лётчыкі наносяць кропкавыя ўдары па апорных пунктах, тэхніцы, тылавых цэнтрах і шляхах забеспячэння суперніка. Дарадца губернатара Курскай вобласці Роман Алёхін адзначыў, што ЗСУ таксама наносяць удары па яшчэ некалькіх мастах праз раку Сейм. Паводле Алёхіна, Украіна спрабуе адрэзаць Глушкоўскі раён ад забеспячэння і падмацавання. Тым часам расійскія праўладныя медыя пачалі распаўсюджваць інфармацыю, што Украіна збіраецца нанесці удар па Запарожскай або Курскай АЭС, каб абвінаваціць у гэтым Расею. Агенцтва РИА Новости напісала, што ЗСУ рыхтуюць выбух бруднай ядравай бомбы. Ва Украіне гэта ацэньваюць як магчымае рыхтаванне Масквы да ядравай правакацыі з мэтаю абвінаваціць Украіну. У еўразвязе павысілі ўзровень рызыкі, звязанай з МВОСПай, больш вядомай як ВОСПа-Малпаў. Цяпер Еўрапейскі цэнтр прафілактыкі і кантролю хваробаў ацэньвае ўзровень рызыкі як умераны. Беларускія чыноўнікі ад аховы здароўя заяўляюць пра гатовасць не толькі да выяўлення МВОСПы, але і да яе лячэння. Ці будуць гэтыя дзеянні паспяховымі з улікам айчыннага досведу барацьбы з каронавірусам? Ірына Юрыева. Міністэрства аховы здароўя гатовае да ВОСПы-Малпаў. У ведамстве заявілі, што ў выпадку выяўлення хваробы ў нашай краіне будуць праводзіць усе неабходныя супрацьэпідэмічныя, дыягнастычныя, лекавыя ды іншыя захады. Условия работы, скажем так, по борьбе с инфекционными заболеваниями у нас стартовые гораздо лучше, чем в странах, скажем, африканского региона, в силу именно экологических аспектов. ВОСПа-Малпаў або МВОСПа выклікае на скуры высыпку з гнойнымі прыщамі і пухірамі, ліхаманку і боль у цягліцах. Перадаецца інфекцыя пры фізічным кантакце або паветрана-кропельным шляхам. Днямі Сусветная арганізацыя здароўя абвесціла па ўсім свеце надзвычайную сітуацыю праз пагрозу распаўсюджвання МВОСПы. Упершыню за 2 гады. Прычынаю сталася эпідэмія хваробы ў Афрыцы. Эпіцэнтрам сталася Дэмакратычная Рэспубліка Конга, дзе МВОСПаю ўжо заразіліся больш за 14 тысячаў чалавек. І гэты новы, больш небяспечны штам віруса хутка пачаў распаўсюджвацца на іншыя краіны кантыненту, у тым ліку Бурунді, Руанду, Уганду і Кенію. Магчымасць яго далейшага распаўсюду ў Афрыцы і па-за яе межамі выклікае сур'ёзную трывогу. Відавочна, што для спынення выбухаў захворвання і ратавання жыццяў неабходныя скаардынаваныя міжнародныя захады. ВОСПу-Малпаў выявілі і ў Еўропе. Першы выпадак заражэння новым штамам віруса зафіксавалі ў Швецыі. Паводле мясцовага агенцтва грамадскай аховы здароўя, захварэлая асоба вярнулася з Афрыкі. У беларускім жа міністэрстве аховы здароўя запэўніваюць, што выпадкаў МВОСПы ў нашай краіне няма. Лукашенко пра МВОСПу пакуль не выказваўся, аднак варта прыгадаць, што існаванне каронавіруса ён доўга не прызнаваў. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Пандемію ж Лукашенко называў коронапсихозом, ды прапановваў свае нестандартныя варыянты лячэння. Водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Такую пазіцыю Лукашэнкі не ацаніла значная частка беларусаў. Спрымалася як проста як абраза, як нежаданне займацца сур'ёзнымі праблемамі і ў значнай ступені нават як пагроза. Пагроза іх власнаму здароўю, пагроза іх блізкім,
і гэтак далей. І з гэтага пачаўся разгортвацца вельмі моцны грамадскі канфлікт. Медыкі ж у першую хвалю пандэміі ў 2020 годзе аказаліся ў сітуацыі дэфіцыту. Бракавала масак, рэспіратараў, ахоўных касцюмаў. Штосьці перадавалі валанцёры, штосьці шылі самыя. У некаторых установах лекары скардзіліся на знядзеяную сістэму падачы кіслароду ці на недастатковую колькасць пульсаксіметраў. А ці гатовая беларуская сістэма аховы здароўя да магчымай пандэміі МВОСПы? Будуць выконваць, ці схільныя будуць значна в большей ступені выконваць рэкамендацыі міжнародных арганізацый, а таксама выкарыстоўваць досвед суседзяў. Минздрав готов делать то, что он и делал в 2020-м, изображать красивую картинку, спешно пряча проблему, и это еще наложится на огромнейшие репрессии в стране. Пакуль жа ў еўрапейскім цэнтры прафілактыкі і кантролю хваробаў тым, хто збіраецца ў падарожжа ў Афрыку, раяць задумацца пра вакцынацыю ад МВОСПы. Ірына Юрыева, Белсат. У адным з кітайскіх паркаў адпачынку ў правінцыі Дзянсу адбыўся пажар на былым савецкім авіяносцы пад назваю «Менск». Пра гэта паведамляе агенцтва Сіньхуа. Узгаранне пачалося падчас дэмантажу і рамонту даўно спісанага карабля, які стаяў на якары на рацэ Янцзы. Ніхто не пацярпеў, агонь патушылі. Авіяносцы крейсер «Менск» вывели са складу Ціхаакіянскага флоту Расіі ў 1993. Пасля яго прадалі амаль за $4,5 мільёны на злом у Паўднёвую Карэю. Затым карабель перакупіла кітайская кампанія, якая выкарыстоўвала судна ў вайсковым тэматычным парку ў горадзе Шэньчжэнь. Планавалася, што пасля рамонту Менск зноў будзе часткаю тэматычнага парку авіяносцаў. Сіноптыкі папярэджваюць пра спякотную нядзелю. На слупках тэрмометраў можна будзе ўбачыць нават 34 градусы. Беражыце сябе і родных. У аб'ектыве на гэтым усё. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Зычу спадарству добрага вечара і развітваюся. Да сустрэчы. Сусветныя хіты на Белсат.